Мяжа на замку, але не для ўсіх. Хто каго, мігранты Лукашэнкі альбо калючы дрот еўразвязу. Беспілотны паралюш, атакі украінскіх дронаў як новая норма расійскага краявіду. І смурод пад жэстачайшым кантролем. Хто сапсаваў паветра ў Берасці? Панядзелак, 21 ліпеня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Міністры ўнутраных справаў Польшчы і Нямецчыны сустрэліся на польска-беларускім памежжы. Чыноўнікі выступілі з шэрагам заяваў што да абароны межаў еўразвяза і змагання з міграцыйнымі атакамі. У сваю чаргу літоўскі бок заяўляе, парушальнікаў мяжы рыхтуюць наўпрост на тэрыторыі Беларусі. Уладзіслаў Корсак працягне. Каля памежнага плота на польска-беларускай мяжы міністр унутраных справаў Польшчы Томаш Сімоняк і ягоны нямецкі калега Александр Добранд абмеркавалі супрацьстаянне гібридным пагрозам з боку рэжымаў Лукашэнкі і Пуціна. Мы супольна ацэньваем пагрозы і праблемы перад Нямецчынай і Польшчай ды разлічваем у тым ліку на фінансавую дапамогу Нямецчыны ў абароне вонкавых межаў еўразвязу. Ніколі адна краіна не дасць рады з праблемай нелегальнай міграцыі за кошты іншай краіны. Мы мусім развязваць праблему разам. Адною з супольных захадаў сталася вяртанне польскім бокам кантролю на межах з Нямецчынай і Літвой. Александр Добранд прызнаў эфектыўнасць такога рашэння ў барацьбе з нелегальнай міграцыяй. Мы заходзім з таго, што польскім памежнікам удаецца спыніць практычна ўсе спробы нелегальнага перасячэння. Натуральна, бываюць выпадкі незаконнага мінання мяжы, асабліва праз Латвію і Літву. Нерэгулярных мігрантаў выкарыстоўваюць як зброю ў гібриднай вайне, якую Расія і Беларусь вядуць супраць Еўропы. У сваю чаргу старшыня капчаміісційскай літоўскай памежнай заставы Альгіс Кіселюс у каментары выданню Дэлфі заявіў, што на тэрыторыі Беларусі мігрантаў могуць адмыслова рыхтаваць пераадольваць перашкоды. У мяне ёсць такое падазрэнне, што, быць можа, на беларускай тэрыторыі ёсць падобны фізічны бар'ер, і на ім трэніруюцца, бо дзеюць вельмі аператыўна. Як быццам ведаюць, дзе і як хутчэй можна пераскочыць. 1,5–2 хвіліны 15 чалавек прабіраюцца. З пачатку года памежнікі толькі са згаданай літоўскай заставы спынілі спробы каля 150 мігрантаў нелегальна перайсці мяжу. Яшчэ 100 чалавек былі затрыманыя ўжо пасля пераадолення імі памежнага плота. Інфармацыю пра адпаведнае рыхтаванне мігрантаў спецслужбами Лукашенки нам подтвердил Белпол. Они отошли от практики, когда они брали количеством, скажем так, не качеством. Сейчас это небольшая группа мигрантов, которые тренируются, которые при этом еще оснащаются различного рода, скажем так, специальными средствами для облегчения пересечения вот этого забора и других преград. Гэтак у якасці падручных сродкаў выкарыстоўваюць больш масіўныя лесвіцы, каб ужыць калючы дрот. Нажніцы па метале, рыдлёўкі і нават гумовыя чаўны для спробаў пераадолець мяжу па вадзе. Літоўскія службы фіксавалі выпадкі, калі ў адным такім чаўне плылі 9 асобаў. Парушальнікі таксама спрабуюць зрабіць падкопы. У польскіх жа памежнікаў на мінулым тыдні ляцелі камяні і нават коктейль Молотова. Не все здесь как бы является сценарием Лукашенко, в том числе здесь отыгрывают свою роль и российские, скажем так, российское там влияние. Штурмы мигрантов, они происходят вот именно так волнообразно, то есть то это больше, то это меньше, то это агрессивно, то это не агрессивно. То есть таким образом они все время держат в напряжении страны Европейского Союза. Сёлета ў сярэдзіне траўня Літва падала супраць Беларусі пазоў у міжнародны суд ААН у Гаазе. У пазове у віну рэжыму Лукашэнкі ставяць арганізацыю міграцыйнага крызісу, за што літоўскі бок патрабуе ад Беларусі 200 мільёнаў еўраў кампенсацыі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пра міграцыйныя атакі Лукашэнкі, а таксама пра тое, чым гэта пагражае простым беларусам, пагаворым неўзабаве ў студыі Белсат, ну а пакуль што да іншых тэмаў. Лукашенко прапанаваў губернатару Самарскай вобласці Расіі супрацу ў сферы ракетабудаўніцтва з падсанкцыйнымі беларускімі прадпрыемствамі. На спатканні ў Палацы Незалежнасці ў Менску ішлося пра вытворцаў чыпаў для расійскай зброі, якою атакуюць Украіну.
Мы в пристежку работаем с Российской Федерацией по созданию искусственных спутников, чипов, шмыпов этих и прочее. То, что мы переживали, останемся без них. У нас предприятия эти сохранены. Интеграл, Беломо и прочее, которые делают и оборудование для производства этих чипов. Сегодня обходимся. К вашим услугам здесь все, что вас заинтересует, что вы попросите. Адно з падраздзяленняў аптычнага заводу Белома, навукова-тэхнічны цэнтр Лэмпт, залучылі ў 18-й санкцыйны пакет еўразвязу, прыняты на мінулым тыдні. Мацярынскі завод Белома ды Інтэграл пад санкцыі трапілі раней. Таксама ў размове з губернатарам Самарскай вобласці Расіі Лукашенка згадаў шматпакутны праект самалёта «Асвей» і паабяцаў пачаць яго вытворчасць. У траўні беларускія чыноўнікі заяўлялі, што першы ўзор супольнага расійска-беларускага лёгкаматорнага апарата павінен з'явіцца ў 2026 годзе. Збіраць «Асвей» збіраюцца ў Баранавічах. У ноч на панядзелак Расія чарговы раз атакавала беспілотнікамі ўкраінскую сталіцу. Паводле мясцовай адміністрацыі загінуў 1 чалавек. Яшчэ 9 атрымалі раненні. Пад удар трапілі супермаркет, складскія памяшканні і некалькі жылых дамоў. Адзін з удараў прыйшоўся на ўваход на станцыю кіеўскага метро Лук'янаўска. У той час на платформе акурат хаваліся месцічы. Ці пацярпеў нехта з іх, невядома. Акрамя таго, атаку беспілотнікаў зазнаў Івана-Франкоўск. Кіраўнік гораду назваў яе найбуйнейшую з пачатку поўнамаштабнай вайны. Пацярпелі 4 асобы, яшчэ 12 атрымалі раненні ў Харкаве. Там расійскія БПЛА атакавалі жылы комплекс. Для беларусаў падарожжы праз тэрыторыю Расіі робяцца ўсё больш непрадказальнымі. Пасля чарговай масавай атакі ўкраінскіх дронаў, у тым ліку на Растоўскую вобласць Расіі, сотні людзей сутыкнуліся з сур'ёзнымі перашкодамі. Затрыманыя цягнікі, адмененыя авіярэйсы, перагружаныя тэрміналы. Тэму працягне Руслан Ігнатовіч. У адказ на абстрэлы сваёй тэрыторыі Украіна ударыла па Расіі. Сярод цэляў адна з асноўных лакацыяў на поўдні гэтай краіны – каменаломня, дзе ў выніку падзення аскепкаў БПЛА загарэлася частка чыгуначнай інфраструктуры. Все логистические узлы железной дороги, особенно которые являются, скажем так, областного значения, они являются важными. Если они повреждены и даже несколько дней не функционабельны, это существенно влияет на своевременность отправки горюче-смазочных материалов, подкреплений, начиная от людского ресурса и заканчивая техникой, боеприпасами и так далее. Праз пагрозу атак паводле паўднёва-каўказскай чыгункі Расіяй за мінулыя выходныя былі затрыманыя больш за 130 цягнікоў. Перасоўвацца ў кірунку Ростова зрабілася немагчыма. Гэта закранула і беларусаў. Цягнік Адлер-Менск адставаў ад раскладу амаль на 6 гадзінаў. Пацярпела і авіязлучэнне праз вымушаную адмену пералётаў. Гэтак аэрапорт Шереметьева адклаў вылет 75 рэйсаў, а яшчэ 140 затрымалі. Частку самалётаў, што ляцелі на Москву, перакіроўвалі ў Санкт-Петербург. Но если говорить конкретно о таких планах, как ковер, которые, естественно, регулируются законодательством внутренним, то ИКАО о них непосредственно не говорит. ИКАО призывает к безопасности воздушного транспорта, а безопасность воздушного транспорта в том числе и говорит о том, что государство, обеспечивающее полеты в определенной своей зоне, оно должно гарантировать безопасность гражданской авиации. Тысячы пасажыраў зрабіліся закладнікамі сітуацыі без інфармацыі пра магчымасць вылету, квіткоў і начлегу. Им авиакомпании должны, первое, обеспечить воду, обеспечить право на звонки, обеспечить отель, если это пересадка, там, в зависимости от часов, ночью или днем, там разная длительность, обеспечить привоз, увоз пассажиров, написано вплоть до, то есть это может быть осуществляться различными средствами транспорта, вплоть до такси, до самого отеля и обратно, горячее питание после определенного числа часов, комнату матери и ребенка, если с малыми детьми. Мы патэлефанавалі ў Белавію, каб даведацца, ці даюць яны нейкія гарантыі сваім пасажырам, калі тыя плануюць маршруты праз тэрыторыю Расіі.
В любом случае, если рейсы задерживаются, пассажирам возвращается вся стоимость. Но рейсы Белаева летают по расписанию, но сегодня все рейсы выполнены в штатном режиме без всяких задержек. Если самолет летит, значит, уже безопасность. Если будет какая-то ситуация, то рейс будет задержан, он не будет вылетать. Главное – это безопасность, запомните, в авиации, не только в авиации. У выпадку ж, калі рэйс Белавіі затрымаецца ці агулам будзе адменены, кампанія абяцае вярнуць 100% ад цаны квітка ад мінімальнага тарыфу эканом з багажом. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Ну і яшчэ пра авіябяспеку. Азербайджан збіраецца падаць на Расію ў міжнародныя суды за знішчэнне ягонага пасажырскага самалёта, якое адбылося летась. Пра гэта на медыафоруме ў Шушы заявіў прэзідэнт Азербайджана Ільхам Аліеў. Паводле Аліева, расійскі бок дасюль не адказаў у справе катастрофы самалёта і не прызнаў віны. Гэтаксама не было выбачэнняў ці прапановаў кампенсацыі сем'ям загінулых і кампаніі «Азал» за знішчэнне транспартавага сродка. Адзінае, што зрабіў Пуцін, перапрасіў Аліева, што здарэнне адбылося ў паветранай прасторы над Расіяй. Азербайджанскі пасажырскі самалёт разбіўся ў Казахстане летась 25 снежня. Паводле азербайджанскага боку прычынаю сталася вонкавае фізічнае ўздзеянне. Найбольш імаверна, борт магла пашкодзіць расійская сістэма супрацьпаветранай абароны. Акурат у гэты момант у небе над Грозным фіксавалі актыўнасць дронаў. У выніку падзення тады 38 чалавек загінулі, яшчэ 29 атрымалі траўмы. Пока говорится о том, что она готовится подать. Вот, она еще не подает, то есть это как бы такое, последняя желтая карточка, которую Баку показывает Москве, или предпоследняя. Здесь вполне может быть, что каждая последняя вполне может быть предпоследней. Но это достаточно серьезный шаг, потому что это, я бы не сказал, что это увеличение размаха конфликта, да, его интенсификация, это его, я бы сказал, институционализация, да, потому что он переводится на новый уровень. Эканомна, хутка, але без належнага кантролю. Пасля таксовак і маршрутак улады ўзяліся за каршэрынгавыя аўты. Рэгуляванне гэтага сектару абмяркоўвалі ўжо двойчы на адмысловых нарадах у Менскім гарвыканкаме ды ў палаце прадстаўнікоў. Што ў выніку мае змяніцца для карыстальнікаў і для аператараў каршэрынга ў нашай краіне, высвятляла Ірына Юр'ева. Каршэрынг паводле новых правілаў. Улады анансавалі змены ў працы сэрвісаў кароткатэрміновай арэнды аўтаў у Беларусі. Афіцыйна праз істотную колькасць парушэнняў сярод карыстальнікаў пазычанага транспарту. Карыстальнікаў каршэрынгу чакаюць дадатковыя правяранні. Цяпер паказваць пасведчанне кіроўцы кліент каршэрынгу мае толькі падчас рэгістрацыі ў мабільным дадатку. Чыноўнікі ж прапануюць зрабіць абавязковым спраўджванне правоў накіравання аўтам перад кожнай арэндаю. Я лічу, што гэта вельмі добра, таму што, напрыклад, чалавек мае вадзіцельскае пасведчанне учора, а сёння яго могуць у яго забраць. Хаця нярэдкія выпадкі, калі бяспраўнікі карыстаюцца чужымі акаунтамі ў каршэрынгавым дадатку. Аднаго з такіх працаўнікі крымінальнага вышуку затрымалі ў Менску сёлета ў пачатку года и распачалі справу за згон аўта. Минчанин, никогда не получавший право управления автомобилем, воспользовался сервисом и под именем приятеля несколько раз арендовал каршеринговую машину. Позже он пояснил, что чувствовал зубную боль и хотел получить медицинскую помощь как можно скорее. Паводле сталічнай дзяржаўнай аўтаінспекцыі толькі сёлета каля 10% выяўленых нецвярозых кіроўцаў былі за стырном арандаванага аўта. Я выпивший. Таму ў такіх транспартавых сродках прапануюць усталяваць гэтак званыя алказамкі. Падобныя прылады не дазваляюць завесці рухавіка асобіна падпітку. Але ці настолькі надзейная гэтая сістэма, што яе немагчыма абысці? Заўсёды можна абысці штосьці, але добра, калі б такое было, таму што людзі часам ужываюць
на машины на каршеринге и чуешь такую вседозволенность. Машина не моя, раблю, что хочу. Кампаніям каршэрингу прапануюць больш відавочна абазначаць свае аўты на дарозе праз абавязковае маркіраванне. Сёння не ўсе арэндныя машыны маюць фірмовыя пазнакі, бо канкрэтнага патрабавання на гэты конт няма. Калі ж анансаваныя змены ўсё ж прымуцца, чаго чакаць беларускаму сектару каршэрингавых паслуг? Сам па сабе каршэринг – гэта растучы сектар у галіне цалкам у свеце. Таму Беларусь не будзе адрознівацца ад усяго астатняга света, калі не ввесці цалкам наўпростую забарону займацца гэтым бізнесам. Таму вось гэтыя новыя захады могуць паўплываць толькі на хуткасць роста гэтага сектара і на кошты. У Менску сёння працуюць 3 аператары каршэрингу. На канец 2024 года паводле сталічнай даі агулам ім належалі больш за 2400 аўтаў. Ірына Юр'ева, Белсат. Выканкам цвердзіць, што выкіду не было, таму няма чаго панікаваць. Ну а санстанцыя запэўнівае, што цалкам кантралюе сітуацыю. Тым часам берасцейцы яшчэ раніцай у чатах скардзіліся на смурод і рэзь у вачах. Дык быў выкід ці не было? Разбіралася Ірына Дарафійчук. Моцны смурод, рэзь у вачах і млоснасць. Берасцейцы ў гарадскіх чатах скардзіліся на сапсаванае паветра. З іхных меркаванняў прычынаю маглі быць выкіды з цэху вытворчасці каніфолі. Афіцыйны тэлеграм-канал берасцейскага гарвыканкаму знепраўдзіў інфармацыю і заклікаў не сеяць панікі. Важна, у МНС на гэты момант ніякіх паведамленняў пра такія інцыдэнты не паступала. Пад выглядам мясцовых жыхароў, занепакоеных смуродам у горадзе, мы звярнуліся ў берасцейскую абласную санстанцыю. Там нас запэўнілі, пагрозы для людзей няма, а цэх кампаніі «Будаўнічая тэхніка» і матэрыялы ўжо спраўджваюць. Просто был дождь, была влажность, поэтому ничего не случилось. Там все в пределах ПДК всегда, от запаха никто не застрахован. Есть выделение, но в пределах предельно допустимых концентраций. Мы занимаемся, пока и у прокуратуры это на контроле, поэтому... Цэх для вытворчасці эфіру каніфолі кампаніі «Будаўнічая тэхніка» і матэрыялы размешчаны на тэрыторыі свабоднай эканамічнай зоны Берасці. Размовы пра яго будову пачаліся ў 2018-м, прыкладна ў той жа час, калі ў горадзе адбываліся пратэсты супраць шкоднага для наваколля акумулятарнага заводу. І, наприклад, санітарна-тэхнічная зона гэтага прадпрыемства па вытворчасці каніфолі была парушана ў 4 разы. І вось пакуль ішлі пратэсты, гэтыя прадпрыемствы не запускаліся. З 2020 года не было запущено ні адно шкоднае прадпрыемства, супраць якога пратэставалі людзі. У лютым 2023-го цэх пачаў працу. Але на экалагічны стан у Берасці ўплываюць не толькі прадпрыемствы свабоднай эканамічнай зоны. Даволі часта былі выкіды аміака на савушкіным прадукце. Малочнае прадпрыемства, якое належыць Машэнскаму, які недавно патрапіў пад санкцыі. І час на часу нешта такое прорываецца. І што можна казаць пра якасць паветра, то яна ў Берасці даволі дрэнная і даволі часта просто ідзе пах зачысных. Агулам жа праблемы з якасцю паветра назіраюцца не толькі ў Берасці. Да прыкладу, у пачатку ліпеня на моцны смурод і пах каналізацыі скардзіліся менчукі. Прычыну знайшлі хутка – угнаенне палёў вакол сталіцы. Ірына Дарафійчук, Белсат. 17гадовая беларуска Каміла Ляўчук сталася чэмпіёнкаю свету па стрыт-ліфтынгу сярод юніёрак. На турніры ў Амстэрдаме дзяўчына падцягнулася з дадатковаю вагою 41 кілаграм і адціснулася на брусах з вагою 50 кілаграмаў. Каміла Ляўчук – палітычная эмігрантка і таму на міжнародных спаборніцтвах рэпрэзентуе Польшчу, дзе цяпер жыве і трэнуецца. Папярэдне яна атрымала тытул чэмпіёнкі Польшчы па падцягванні на турніку, а таксама займала 3-е і 4-е месцы на чэмпіянатах Польшчы па стрыт-ліфтынгу. Уражаннямі Каміла падзялілася з Белсатам. Сам старт мне, канешне, вельмі спадабаўся, таму што сапраўды гэта было для мяне вельмі цікава. Але стрэсу амаль не было. Я просто ў той дзень я была упэўнена, што у мяне атрымаецца гэта зрабіць. Я была упэўнена, што я зраблю свае лепшыя вынікі. То бок, я зрабіла вынікі, якія рабіла ўжо на спаборніцтвах. Гэтыя вынікі, як на мой узрост, век даволі-такі добрыя. Таму я просто ўжо атрымлівала задавальненне з саміх спаборніцтваў.
У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіну ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, які мы правядзем разам з заўсёды падцягнутым у выдатнай фізічнай форме маім калегам Алесем Залеўскім. Алесь, вітаю. Вітаю, гаспадарства. Якая перспектыва адкрыцця памежных пераходаў Беларусі з еўразвязам? Ацэнім разам з Артёмам Бруханом на фоне эскалацыі мігранцкіх атакаў на беларуска-польскай мяжы, а таксама рашэння Нямецчыны падтрымаць палякаў у ахове мяжы з нашай краінай. Гэта неўзабаве, а пакуль самыя цікавыя публікацыі нашай старонкі belсat.eu. Адзін умоўны літовец вырабляе больш прадукцыі, чым адзін умоўны беларус. Прынамсі, гэта вынікае з паказнікаў валавога ўнутранага прадукту. ВУП Літвы амаль на 20% большы, чым у Беларусі, пры тым, што насельніцтва там утрая меншае. І пачыналі краіны пасля развалу СССР фактычна на роўных, і абедзве перажылі моцныя крызісы. Наш калега Алесь Наваборскі задаўся пытаннем, як так выйшла і ці ёсць у Беларусі шанец дасягнуць падобнага поспеху. Па адказ журналіст Белсату звярнуўся да літоўскага эканаміста і дыпламата, а цяпер еўрадэпутата Пятраса Аўштравічуса. Асноўную прычыну росквіту Літвы той назваў разварот краіны ў бок еўрапейскай эканамічнай супольнасці і выбары рынкавай эканомікі. Беларусь геаграфічна еўрапейская краіна, а еўрапейскі досвед кажа, што не варта чакаць цудоўнай і выдатнай будучыні, калі не ідзеш па еўрапейскім шляху. Не можа быць цудаў, калі не шануеш еўрапейскай гісторыі, еўрапейскай спадчыны, проста адкідваеш гэта. Таму моя першая парада такая: немагчыма аддзяліць палітычнае развіццё ад эканамічнага. Менавіта арыентацыя Беларусі на Расію, дзе пануе азіяцкая мадэль эканоміі, як кажа Аўштравічус, не дае нашай краіне паўнавартасна развівацца. Пры гэтым нават адмова ад такой мадэлі не дасць хуткага эфекту, бо давядзецца правесці шмат балючых для насельніцтва рэформаў. Але ў той жа час у Беларусі ёсць адна перавага, упэўнены еўрадэпутат. Краіна можа скарыстацца досведам Літвы ці Польшчы і не паўтараць некаторых памылак, якіх чытайце на сайце belsat.eu. Цуды часам здараюцца. Гэта адчула беларуска, якая жыве ў Польшчы. Яна змагла атрымаць кампенсацыю ад лоукостера Візер. Што праўда, справа заняла больш за 2 гады. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі задаліся пытаннем, калі пасажыр мае права на кампенсацыю за затрымку рэйсаў. Прынамсі, у еўразвязе ёсць агульныя правілы для ўсіх авіаперавознікаў. Там дакладна распісана, калі можна патрабаваць кампенсацыю, а калі не. Да прыкладу, авіякампаніі не абавязаны нічога плаціць, калі палёт не адбыўся праз акт тэрарызму, забастоўку працаўнікоў аэрапорту, сур'ёзныя неспрыяльныя ўмовы надвор'я, палітычныя беспарадкі і гэтак далей. Калі ж віна на перавозніку, то можна цягам 3 гадоў патрабаваць на кампенсацыю. У рэгламенце нават прапісаныя сумы, на якія можна разлічваць ад 250 до 600 еўра. Таксама пасажыр можа патрабаваць прынамсі вяртання грошай за білет пры овербукінгу. Гэта калі авіякампанія прадала на рэйс больш квіткоў, чым месца ў салоне. Якія яшчэ ёсць нюансы сістэмы кампенсацыі, чытайце ў адмысловым матэрыяле на нашым сайце. З'явіліся падрабязнасці перамоўнага працэсу паміж ЗША і Лукашэнкам. Некаторыя цікавінкі ў інтэрв'ю выданні палітыкоў распавёў дарадца пасланніка прэзідэнта ЗША ў справе ўкраіны Джон Коул. Ён браў удзел у перамовах з кіраўніком Беларусі, пасля якіх на волю выйшаў палітвязень і грамадзянін Злучаных Штатаў Юрый Зяньковіч. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі пачыталі гэта інтэрв'ю і пераказалі асноўныя моманты. Коул апісвае сустрэчу як сапраўдную шпіёнскую аперацыю, падчас якой ён павінен быў увайсці ў давер да гаваркога кіраўніка Беларусі. Мне сказалі зачараваць яго, падурыцца з ім, што я і зрабіў. У нейкі момант на стале з'явілася гарэлка. Прагучаў тост за Трампа. Яго прапанаваў Лукашенка, сцвярджае Коул, а сам ён падняў келіх за гаспадара застолля. У выніку дэлегацыя атрымала тое, што хацела – вызваленых вязняў. Як Коул ездзіў у Менск другі раз, каб забраць 14 зняволеных, чытайце на старонцы belsat.eu. На платформе Netflix выйшаў 7-й сезон аднаго з самых рэзанансных серыялаў апошніх дзесяцігоддзяў «Чорная люстэрка». Крытыкі і гледачы назвалі яго менш змрочным і нават чалавечным, аднак серыял не страціў свайго саркастычнага адлюстравання самых чорных якасцяў сучаснага чалавецтва. Наш калега Арсен Руденко паглядзеў усе серыі «Чорнага люстэрка» і распавёў, чаму серыял варта паглядзець усім. Гэтак першы эпізод новага сезону прысвечаны засіллю рэкламы ў нашым жыцці, і аўтары паказваюць, што будзе, калі гэты бізнес дабярэцца да нашай свядомасці. На фоне навінаў пра ўбудаваныя ў мозг чалавека чыпы гэтая ідэя не выглядае надта фантастычнай.
Яшчэ адна серыя папярэджвае пра небяспеку заглыблення ў віртуальнай рэальнасці, якія ўсё менш адрозніваюцца ад рэальнага свету. А фінальны эпізод распавядае пра тое, што можа здарыцца, калі мы аддамо занадта шмат улады штучнаму інтэлекту. На думку Арсена Рудэнкі, чарговая чорная люстэрка – гэта перасцярога, што чалавецтва яшчэ не дарасло да тэхналогіяў, якімі ўжо карыстаецца. Новая эскалацыя мігранцкіх атакаў на мяжы еўразвязу з боку Беларусі. Як гэта адаб'ецца на шаровых грамадзянах, а таксама як доўга яшчэ ўлады Беларусі змогуць караць беларусаў за ўдзел у пратэсных маршах 5гадовай даўніны. Гэтая тэма абмяркуем з топавымі экспертамі ў рэгіёне. Запрашаю. Шановне гаспадарства, дзякуй вялікі за тое, што застаецеся з Белсатам. Для нашых гледачоў, якія глядзяць нас на Ютубе, ёсць мажлівасць таксама далучацца і да каментавання ў жывым эфіры, што вы робіце, што, праўда, пакуль што найбольш абмяркоўваемыя тэмы – гэта атака на Украіну Расіі чарговая, а таксама кабачкі. Ужо? Сезон? Куды ж без іх? Ну і таксама ёсць спадарства магчымасць, акрамя кабачкоў, пісаць і пра больш актуальна, хаця што это я замахнуўся на святое, пішыце, самае цікавае, будзем чытаць, рэагаваць, ну і таксама удзельнічайце ў нашай апытанцы. Міграцыйны крызіс, зачыненыя межы, вось у Беларусі гэта такія рэаліі. Хто вінаваты ў гэтым? 4 варыянты адказу. Я адразу прызнаюся, прагаласаваў, прыемна быць у большасці. Рэжым Лукашэнкі, 87% на гэты момант лічаць, што ён вінаваты. Таксама ёсць варыянты, усе беларусы крыху вінаваты. Ёсць варыянт, тут можна было як цытату яго аформіць, пракляты захад не дае нам жыць. Ну і яшчэ варыянт такі філасофскі, ніхто не вінаваты. Ну такое жыццё склалася папросту так. Калі ласка, галасуйце, пакідайце свае меркаванні. Так, ну і калі пра меркаванне ў чаце, то можа хтосьці нас глядзіць з Берасця ці Берасцейшчыны, Белазёрску, мае там знаёмых, што там за пахі шкодныя, што там адбываецца на дадзены момант. Можа, ёсць інфармацыя, пішыце у наш чат. Калі вам бяспечна, як бяспечна падтрымліваць нас і ставіць лайкі ў тым ліку, глядзіце відэаінструкцыю ў апісанні відэа. Мы ж да першай нашай тэмы. На беларуска-польскай мяжы з 18 да 20 ліпеня на выходных зафіксавалі амаль 400 спробаў незаконнага пераходу. У тым ліку з гэтай нагоды да польска-беларускай мяжы прыбылі сёння міністры ўнутраных справаў Нямецчыны і Польшчы. Але пра ўсё па парадку. Сітуацыя на мяжы да сёння напружаная. Мігранты кідаюць у польскіх памежнікаў камяні і бутэлькі. Найбольшая колькасць спробаў нелегальна мінуць мяжу на падляскім участку. У нядзелю былі зафіксаваныя больш за 160 выпадкаў. Паводле польскага боку сярод мігрантаў грамадзяне Конга, Ганны, Камеруну, Эфіопіі і Афганістану. Тым часам Народнае антыкрызіснае ўпраўленне прапануе Польшчы увесці санкцыі супраць кіраўніцтва дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі. Паводле Паўла Латушкі ў польскі МУС ужо перадалі пакет прапановаў, які таксама залучае санкцыі супраць беларускіх прапагандыстаў, звязаных з міграцыйным крызісам. Латушка падкрэсліў, санкцыі мусяць быць скіраваныя не супраць беларусаў, а супраць рэжыму. У нашай студыі знаходзіцца намеснік Паўла Латушка, кіраўніка НАУ, Артём Брухан, намеснік, власна, кіраўніка. Так, вітаем вас. Вечар добрый дзень. Спадур Артём, сёння, так як мы даведаліся, кіраўнік НАУ быў у міністэрстве замежных справаў. Акурат таксама адбывалася эта гучная сустрэча міністра ўнутраных справаў Польшчы і Нямецчыны на мяжы з Беларусяў. Ну і вось гэта ініцыятыва, каб памежны камітэт беларускі быў пад санкцыямі, так, і ціск на яго аказаны, у тым ліку, каб закрываць таварныя патокі, заявіў Латушка, так, біць па рэжыму, каб яму гэта вельмі дорага каштавала, вось правакаванне так гэтага міграцыйнага крызіса, і таксама ініцыяваў па аналогіі з Літвой іск у міжнародны суд ААН. Маецца на ўвазе, каб Польшча таксама далучылася да гэтай ініцыятывы.
Штосьці вядома, якая пазіцыя польскага боку ў гэтай справе, ці да вас прыслухоўваецца, і навошта нагу такія захады патрэбныя? Ну, давайте пачнем з таго, што захады па ўнясенню ў санкцыйныя спісы прадстаўнікоў дзяржпагранкамітэту яны адбываліся фактычна з пачатку міграцыйнага крызіса. Яшчэ ў 2021 годзе былі ўведзены санкцыі супраць тых людзей, якія займаліся арганізацыяй гэтага крызісу, супраць тых кампаніяў, якія дапамагалі яго арганізоўваць. То бок гэтыя захады ўжо прымаліся. Справа ў тым, што не ўсіх, напрыклад, намеснікаў кіраўніка дзяржпагранкамітэту ўнеслі ў санкцыйны спіс, таму такая прапанова намі была прапанавана яшчэ ў 2024 годзе. 1 ліпеня быў дасланы ліст, каб Міністэрства ўнутраных спраў ввяло санкцыі на гэтых людзей, бо зразумела, што міграцыйны ціск працягваецца на мяжы, што крызіс не сыходзіць, і Польша, ну, нейкім чынам, мне падаецца, павінна рэагаваць на гэты крызіс, ну, умоўна кажучы, што гэта ненармальна. Трэба прымаць нейкія захады, каб дэманстраваць палітычна. Гэта ненармальна. І вось гэтыя санкцыі персанальныя, якія прапанаваны, гэта вось тая самая палітычная рэакцыя польскага боку, якая магла бы быць. Але мы актывізавалі гэты напомнілі, то бок, польскаму боку ў пачатку ліпеня 25 года, вось так, недаўна, некалькі тыдняў таму. Ну і зараз проста на сустрэчу ў Міністэрстве замежных спраў спрабавалі каб напомніць пра гэта, бо Дональд Туск той же самы, ён у сваёй прамове казаў, што рэакцыя на такія дзеянні рэжыму Лукашэнкі, яна павінна быць. Ну вось адзін з прапанаваных захадаў гэта вось такія персанальныя санкцыі на тых, хто арганізоўвае і дапамагае ў гэтым міграцыйным крызісе. Што тычыцца другой часткі вашага пытання, таварныя перамяшчэнні тавараў, гэта больш такая глобальная стратэгічная мэта, каб не проста палітычны месседж даслаць, што вось гэты міграцыйны крызіс гэта ненармальна і што трэба яго спыніць, а фактычна гэта інструмент, з дапамогай якога можна спыніць гэты крызіс, каб было Лукашэнку і яго рэжыму больна працягваць такую, ну, умоўна кажучы, неадэкватную знешнюю палітыку дачынення да сваіх суседзяў. Да, я толькі гледачам нагадаю, што менавіта міграцыйны крызіс з'яўляецца адной з прычынаў, бадай, асноўнай прычынай, чаму закрыты памежныя пераходы, асноўныя памежныя пераходы паміж краінамі Еўразвязу і Беларусю, бо ён датычыць таксама і Латвіі, і Літвы. Чаму менавіта цяпер ці нейкія новыя ўводныя даныя з'явіліся для развязкі гэтага крызіса? Бо я паслухаў міністраў польскага і нямецкага, яны адзін аднаго хвалілі, што ўсё добра, хаця колькасць якраз так гэтых штурмаў расце, змянілася кан'юнктура, прасцей цяпер гэтае пытанне вырашаць, ці Лукашенко пасылае нейкія сігналы, што ён гатовы гэта пытанне вырашаць, толькі чакае прапановы? Не, я не думаю, што тут усё звязана з кан'юнктурай. Дарэчы, няма ніякіх сігналаў, якія бы сведчылі. Колькасць мігрантаў не зніжаецца, а часам павялічваецца. Таксама яны выкарыстоўваюць, ну, фактычна зброю, коктейль Молотова, там доскі з цвікамі забітыя, яны кідаюць у польскіх салдат. Ну, раней гэта прывяло ўжо да гібелі польскага жаўнера. Таму тут справа ў тым, што я бы не казаў, што кантэкст ці сітуацыя змянілася. Хутчэй, справа ў тым, што актуалізавалася гэтая сітуацыя, што польскія палітыкі пачалі больш гучна казаць пра гэты міграцыйны крызіс. Вось, напрыклад, міністр унутраных спраў, што рэакцыя павінна быць. І Дональд Туск, прэм'ер-міністр польскі, кіраўнік ураду, ён сказаў, патрэбна жорсткая рэакцыя. Вось мы, як каманда, якая займаецца падрыхтоўкай санкцыйных спісаў, дарэчы, мы таксама рыхтавалі той самы першы прапанову, у якую увайшло больш за 300 імёнаў розных людзей, якія датычны да гэтага крызісу, не толькі да гэтага, але сэнс у тым, што вось мы, як каманда, якая займаецца вось такой справай, прапановвае польскаму боку, ну, канкрэтна падрыхтаваныя дакументы, як гэта можна хутка зрабіць. Артём, дазволю сабе внесці такую нотку канспіралогіі ў нашу сённяшнюю размову. У 22-м годзе тады таксама ўжо грымеў гэты міграцыйны крызіс, але тады перад уварваннем Расіі, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі ва ўкраіну, тады былі зафіксаваныя і атакі вось гэты міграцыйныя на украінскую мяжу. І выказвалася меркаванне, што гэткім чынам вось гэтыя расійска-беларускія злачынцы, яны спраўджваюць, гэта як выведка была, наколькі абароненая мяжа. Цяпер мы ведаем, што у Беларусі у тым ліку будуць адбывацца гэтыя вучэнні захад 2025, усё часцей гавораць пра магчымасць ваеннага
канфлікту ўжо з краінамі еўразвязу, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Ці можна увязваць вось тут якраз гэтую актывізацыю яшчэ і вось з гэтай, можа, канспіралагічнай, але выведкай, наколькі еўразвяз сёння мае абароненыя трывалыя межы? Ну, ведаеце, калі б гэта было вось у 22-м годзе гэта адбывалася, калі еўразвяз сапраўды быў не падгатоўлены, не рэагаваў, ну зараз вось пабудавалі гэты плот, падводзяць, как бы размяшаюць больш вайсковага кантынгенту, памежнікаў, дапамагаюць унутраныя войскі польскаму боку. Таму для мяне хутчэй гэта выглядае як спроба правакаваць Захад вось на такую адэкватную, дарэчы, рэакцыю, і потым казаць, што Захад правакуе, што Захад там накіроўвае... Ну, то бок казаць, што НАТО хоча захапіць нас, але ж зразумела, што не хоча, яны проста бароняць сваю мяжу. Таму я думаю, што ў вайсковым сэнсе, ну, магчыма, так, яны спрабуюць гэта дзесьці, як кажуць, праверыць, але хутчэй я ўсё ж такі бы бачыў тут такую палітычную... Прапагандысцкую. Да, прапагандысцкую палітычную інтэрвенцыю і ПСО, як кажуць. Бо яны, дарэчы, Пуцін, які ініцыюе фактычна вось гэта ўсё, ён жа, як кажуць, ну, дасягае, на жаль, свае мэты. Краіны Шэнгену пачынаюць вводзіць кантроль унутры еўразвяза. Гэта то, чаго хоча Расія, каб еўрапейскі звяз, які будуецца на адкрытасці межу, на магчымасці перамяшацца, ускладняў гэтую сітуацыю, каб потым унесці раскол і ў НАТО. Ну, то бок гэта ўсё такая глобальная гульня Расіі супраць Захаду. Так, можа Беларусія выскачыць зараз. Валера, мы яшчэ толькі закранем, пашырым нашу размову да Літвы ў тым ліку. Ну і вось пра тое, што ты казаў пра гэтыя трэніроўкі ў Літве. Усё часцей фіксуюцца арганізаваныя і добра падрыхтаваныя спробы нелегальных мігрантаў мінуць мяжу з боку Беларусі. Кіраўнік капчамі сцеўскай памежнай заставы ў Літве Альгіс Касіеліс заявіў, паводле паводзінаў мігрантаў можна меркаваць, што іх навучаюць хутка і эфектыўна прарывацца праз фізічны бар'ер. Мы звярнуліся па каментар у фонд Белпол. Ці пацвярджаюць яны такую інфармацыю? По информации Белпол, действительно, так называемые белорусские силовики, специальные службы, они тренируют... Трэба нейкім чынам прымушаць рэжым змяняць сваю агрэсіўную знешнюю палітыку. Унутраную рэпрэсіўную і агрэсіўную знешнюю. Але гэта працягваецца. І тут устае пытанне суб'ектнасці Лукашэнкі ў гэтым пытанні. Ці можа ён зрабіць так, каб спыніць гэты міграцыйны крызіс? Ці сапраўды ён кіруецца з Масквы, і пакуль Масква не вырашыць пытанне такім чынам, што ну давайте спынім гэтую гібрыдную агрэсію дачынення да Захаду, то будзе гэта працягваць. Але это ў выпадку, калі у Захада ці ў дэмакратычных сілаў ёсць штосьці прапанаваць Лукашэнку за змяненне этой, па-першае, так, палітыкі, па-другое, магчыма, у Лукашэнку ёсць свая матывацыя гэта рабіць дзеля таго, каб беларусы былі зачыненыя ў Беларусі, так? Тыя ж праблемы з візамі і з памежнымі пераходамі вынікаюць з гэтага крызісу і ізаляванасць беларусаў. Я думаю, што ў гэтым зацікаўлена першую чаргу Масква. У ізаляванасці Беларусі і адарванні яе ад Еўропы і ад Польшы, бо зразумела. Але рэжым Лукашэнкі гэтаму спрыяе. Ну, то бок тут пра нацыянальныя інтарэсы размова не ідзе. Ён проста спрыяе тым інтарэсам, якія ёсць у Масквы. А наколькі што Захад можа прапанаваць? Ну, слухайце, Захад уводзіць санкцыі у адносін да рэжыму Лукашэнкі. І калі нам казалі, не трэба выступаць за санкцыі, не трэба рабіць так, каб яны ўводзіліся, лабіяваць увядзенне гэтых санкцыяў, ну, вось зараз ёсць размова пра што казаць, так? То бок камунікацыя пры умовах ціску. Дарэчы, так Злучаныя Штаты дзейнічаюць. І гэта нармальны лагічны падыход. Калі б не было ціску, то ніхто бы і не камунікаваў, не было бы у таго боку жадання камунікаваць. Артём, мой калега Алесь прадставіў вас дастаткова сціпла, акрамя ўсяго вы яшчэ і спікер каардынацыйнай рады, аналітык, можна працягваць. Наконт каардынацыйнай рады, паслухайце, я вярнуцца хацеў да сённяшняй сустрэчы з польскім бокам, НАУ. Ці можна гаварыць, што прынамсі ў НАУ ёсць такая тактыка размаўляць індывідуальна, персанальна, тому што калі гаварыць агулам з еўрапейскай агульнай машынай, все наракаюць, што она даволі такая бюракратычная. І прасцей наўпрост гаварыць з зацікаўленымі бакамі, напрыклад, з палякамі, з літоўцамі. Ці сапраўды гэта так, альбо я папросту кажу тое, чаго б мне хацелася. І калі гэта ўсё-такі так, ці можа гэта быць прыкладам і для астатніх дэмакратычных сілаў, акрамя НАУ, больш адрасна працаваць
Я думаю, што гэта адбывалася і раней, гэта тактыка, гэта цалкам лагічна, бо мы знаходзімся тут у Польшы, гэта наш сусед Беларусі, таму зразумела, што у іх ёсць інтарэс, у нас ёсць разуменне, экспертызай па Беларусі больш, чым дэмакратычныя сілы, ніхто не валодае. Гэта трэба разумець, я думаю, што польскі бок таксама гэта разумее. Але праца, ну, тут у гэтым сэнсе павінна ісці у розных накірунках, у тым сэнсе, што і ў Брюсселі працаваць агулам з Еўрапейскім Саюзам і кропкава мэтава, бо самыя зацікаўленыя краіны ў спыненні гэтага міграцыйнага крызісу, ну, зразумела, это Польша и Литва. Ну, і Латвія. І Німеччина. Боже, там можна працягваць. Так, дзякуй вялікі за размову. Артём Бруха, намеснік кіраўніка НАО, быў у нас у гасцях, абмяркоўвалі мы апошнюю эскалацыю мігранцкіх атакаў на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу. Но мы да іншых тэмаў. У Менску масава ўзбуджаюць крымінальныя справы супраць удзельнікаў пратэсту 2020 года. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» гаворка ўжо пра сотні чалавек. Гэта звязваюць з блізкім заканчэннем тэрміну даўніны прыцягнення да адказнасці паводле пратэснага 342 артыкулу за ўдзел у дзеяннях, што нібыта парушаюць грамадскі парадак. Затрыманні адбываюцца нават праз тое, што твары ўдзельнікаў акцыяў былі пазнавальныя ў нядаўнім польскім дакументальным фільме. Як паведамляюць праваабаронцы, паказальныя суды праходзяць ледзь не штодзённа. Таксама ў Беларусі пачаліся масавыя судовыя працэсы паводле так званай справы дваровых чатаў. Асноўныя абвінавачванні – спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Праваабаронцы кажуць, што падчас затрыманняў шмат каго распытвалі менавіта пра ўдзел у чатах, папулярных у час паслявыбарчых пратэстаў. У берасцейскім СІЗА сёлета на травень заставаліся каля 50 чалавек, абвінавачаных паводле так званай справы беларускага гаюна. Пра гэта паведаміў кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак. Усяго ў изолятары ў той час утрымліваліся каля 280 чалавек, з якіх да 70% палітычныя вязні. Спадарства, глядзіце студыю «Белсат», жывы эфір. Дзякуем усім, хто далучаецца да нас. Абмяркоўваем мы тэму, якая бадай усіх беларусаў і датычыць, нават тых, которые з'ехалі, то прынамсі іх сваякоў. Марыя Колесава-Гудзіліна, адвакатка, вядомая ў Беларусі, знаходзіцца намі на відэасувязі. Вечар добры, спадарня Марыя. Добрый вечер. Так, ну мы все па старой вось гэтай тэме. 342 артыкул. Давайте я конкретную ситуацию обмалюю, и вы скажете, что мае быць далей. Калі справу по 342 артыкуле, вось по этим народным, за падзеі ў жніўні 2020 года узбудзілі летом 2025 года, улады паспеюць асудзіць чалавека да тэрміну даўнасці? Ну, прыкладна, я думаю, что да, можна паспець, калі хутка рабіць. Я бачыла справы, якія і за месяц следчыя рыхтавалі, потым гэтыя справы выходзілі да прокурора, хутка прокурор передавал у суд, і суд дакладна там таксама хутка назначал гэты тэрмін для разгляду. Але застаецца вельмі нешмат часу. Ну, першыя ўжо пайшлі сёння, 21 июля у нас ёсць выпадкі по 342 артыкулу таксама за падзеі ліпеня 2020 года, таму па некаторым дзеянням гэты тэрмін скончыўся. Але калі гэта мы кажам пра тых, хто знаходзіцца ў Беларусі і могуць быць затрыманыя і гэтак далей, но можа быць так, што ваши, напрыклад, вы з'ехалі, а вас уже как бы установілі, і вы не ведаеце, што вы ў вышуку, то для тых беларусаў, якія ў замежжы, гэтыя 5 гадоў як бы не спасаюць. Не датычаць. Так, таму што... Не датычаць, в сэнсе і праз 5 год яно не пройдзе. Ну, таму што калі чалавек у вышуку па 342 артыкулу, вы бачылі, што ёсць спецвытворчасць па такім артыкулам, але насамрэч большасць з людзей знаходзіцца ў вышуку. Я думаю, што тых, хто ўдзельнічаў і з'ехаў, будуць таксама пападаць у гэты вышук. На іх не будзе распрастраняцца гэтыя 5 гадоў. На іх будзе распрастраняцца, таму што прыпыняецца гэты тэрмін, і ён падаўжаецца да 15 год. Марія, паслухайце, а ці ввогуле ёсць сэнс размаўляць пра тэрміны даўніны, там па якім артыкуле будуць судзіць, калі
Усе мы ведаем, што Лукашенко сябе паводзіць як такі стары аб'юзер. Вось калі яго не любяць масава, то ён это дараваць в прынцыпе не можа. І таму як бы быў бы чалавек, а артыкул знойдзецца. То бок выгасне тут тэрмін даўніны, прыдумаць штосьці іншае, альбо я вось так занадта негатыўна гляджу на беларускую рэальнасць. Як вы думаеце? Ну, слухайце, насамрэч, яны ўсё ж такі намагаюцца рабіць это па тым законам, якія яны прымалі. Таму, ну, как бы, гэта будзе, можа быць, і знойдзецца іншы артыкул, але будзе і так, што яны будуць працаваць па сваім жа законам. Таму пройдзе 5 год, знойдуць іншыя абставіны, каб затрымліваць іх і так далей. Гэта дакладна так і ёсць. У нас ёсць таксама справа Гаюна, і будуць шукаць гэтыя дваравыя чаты, таму што там нашмат даўжэй тэрмін. І таму магчымасці там дадаць, ну, напрыклад, можна, хтосьці будзе казаць, што ўдзел у маршах яны можа кваліфікаваць як нейкую экстрэмісцкую дзейнасць. Хаця гэта, канешне, ну, з юрыдычнага пункту гледжання гэта хлусня. Але ведаеце, яшчэ цікавы момант, што праваабаронцы шмат гадоў кажуць, што 342 артыкул гэта незаконны артыкул. То есть ён супярэчыць усім міжнародным стандартам і гэтак далей. Зараз я баюся таго, што рэжым зробіць фінт ушамі і скажуць, ну так, гэта незаконны артыкул, таму ваши дзеянні будуць падпадаць па 293 артыкул. Это масавыя беспарадкі? І там... Так. Але масавымі беспарадкамі зараз з'яўляюцца толькі падзеі 9-11 жніўня 2020 года, і затрымлівалі людзей. Но былі і тых, кого затрымлівалі 9 і кваліфікавалі іх дзеянні по 342 артыкулу, тому што, напрыклад, яны там кідаліся камнямі или нечым такім іншым. Ну, гэта, ну, как бы, усё ж таки робіцца выгляд, што працуюць правілы, гэтыя законы, рэгуляванне, якое ёсць у Беларусі. Ну, так, яно можа пагаршацца, але яны робяць гэта так, як робяць. Трэба выклікаць адваката на суд, яны выклікаюць адваката на суд. Пытанне проста ў тым, хто прыйдзе да цябе. Гэта ўжо такое, ну, как бы, улічваючы сітуацыю з прафесіяй і з адвакатурай, зараз, каб вы ведалі, помимо того, што ёсць 342 і іншыя артыкулы, напрыклад, зараз наплыў в адвакатуру з следчага камітэта, з судоў, з пракуратуры таксама в адвакатуру. Зараз тыя, хто ў 2020 годзе можа быў следчым, так і ёсць, такія ёсць уже выпадкі. Яны зараз адвакаты. І вось такі прыходзіць адвакат, напрыклад, выклікалі по такой справе. Ну... Як гэта выглядае? Ну, карцей, тут можна толькі адказаць, што беларусаў, якія з'ехалі ад маршаў і гэтак далей, небяспечна вяртацца ў краіну, і будзе все так же небяспечна. Усе тыя, хто лічыць, што будзе бяспечна пасля 5 год, гэта, ну, не трэба аб гэтым марыць, трэба проста неяк рэальнасць больш прыняць гэтую рэальнасць, так. Бок такая стадыя прыняцця. Марыя, яшчэ хацеў узгадаць вось эту новую базу, такі перапіс экстрэмістаў альбо перапіс насельніцтва Беларусі. Вось это новая база, пра якую стала вядома днямі. Паслухайце, ці можа быць так, што якраз яна таксама звязаная з тым, што улады турбуюцца вось гэтым магчымым тэрмінам даўніны, а таму трэба папросту перапісаць усіх гэтых змагароў праклятых, а потым на іх можна вешаць якія заўгодна артыкулы, можна крымінальныя вешаць, можна што заўгодна. Чалавек-то ёсць на карандаше, а як яго там рэпрэсаваць, да якая розніца? Ці можа быць такое развіццё сітуацыі, што далей будуць якраз ужо не такія палітычныя, скажем, артыкулы, а просто хоць як, хоць чым. Валер, з твайго дазволу я толькі гледачам скажу, што пра якія базы гаворка, так, што высветлілі недавно журналісты, што раней была адна такая вялікая база, якая называлася «Беспарадкі» у Міністэрства ўнутраных справаў, так, і там траплялі ўсе замяшаныя ў падзеі 2020 года. Цяпер яшчэ адна з'явілася, плюс актывіст. Это ўсе падазроныя, в прынцыпе, так. Яна была раней.
Ну вот расскажыце, так тады, Марыя, як яно было? Да. Насамрэч, гэтая практыка браць пад улік усіх тых, хто мае нейкую актыўную грамадзянскую пазіцыю, гэта не новая практыка. Яна існуе шмат гадоў. Яшчэ з 2006 года усе тыя, хто трапіў на сотні, потым былі на карандашы ў сваіх там па месцу знаходжання. Просто было так, што затрымлівалі не так шмат людзей, як было ў 2020 годзе, таму гэта не было так распрастранено. Таму зараз прыходзяць, дадаюць людзей, якія прыцягваліся па тым ці іншым артыкулам. І цікава, што не толькі па крымінальным, а па адміністрацыйным. Таму што па адміністрацыйным насамрэч уже ўсе тэрміны сышлі. І людзі могуць казаць, што яны не прыцягваліся да адказнасці, таму што год пасля таго, як прыцягнулі да адказнасці, прайшоў, і яны не павінны быць у гэтых базах. Ну што з гэтым рабіць? Амаль нічога, але я думаю, што вы вельмі правільны поінт сказалі пра тое, што можа быць не толькі палітычны артыкул. Гэта вельмі такая практыка казаць, што у нас ёсць палітычныя артыкулы і непалітычныя артыкулы. Не зусім правільная, таму што усе артыкулы ў крымінальным кодексе ў Беларусі гэта палітычныя, таму што у нас няма незалежнага суда, у нас няма права на абарону, і ўвесь крымінальны кодекс, ён не гарантуе табе права, якія належаць табе па міжнародным стандартам. Таму, даже калі цябе прыцягваюць да адказнасці, напрыклад, за невыплату падаткаў, гэта ўсё ж такі можа кваліфікавацца як палітычны пераслед. Паглядзіце, справа Бабарыкі, ёсць яшчэ справы, якія носяць палітычны характар. І то, што гэта практыка падаўжаецца і расшыраецца, гэта так і ёсць. Таму што зараз прасцей прыцягнуць да адказнасці, знайсці нейкія памылкі там у дэкларацыях і гэтак далей, і казаць, што мы тут не па палітычнай пераследуем, а па эканамічнаму артыкулу. І гэта будзе прасцей. Таму сказаць, што гэта проста нешта новае, то не. Просто некаторыя даведаліся назву гэтай базы. Яна, можа, раней проста ў Excel велася, зараз яны маюць больш сістэмны характар. Неяк так. Марія, апошняе каротенькае пытанне з катэгорыі даколе. Да? Вы доўгі час з'яўляліся такім топавым адвакатам у Беларусі, бачылі гэтую сістэму знутры. І ў 20-м я памятаю шмат галасоў, што гэтая сістэма сілавікоў, яна не пераварыць такую колькасці пратэстоўцаў, такой колькасці справаў, крымінальных пасадак і гэтак далей. Аднак атрымалася, атрымліваецца ўжо 5 год прынамсі. Вы бачыце збоку, эта машына доўга можа працаваць рэпрэсійная? Яна ўжо прынадзілася да такога ладу? Колькі вы ёй даеце? Алесь, дзякуй вялікі, што ў былым часе, конечно, мяне назвалі адвакатам топавым. Усё ж такі я падаўжаю сваю прафесію ў Літве, дзякуй вялікі, што ёсць такая магчымасць. Але глядзіце, у 2020 годзе гэта была адна сістэма. Яны таксама вучацца. Яны вучацца шмат над чым. У 2020 годзе яны шукалі ў Гугле плошча, і ставілі гэта ў віну Статкевічу, Ціхановскаму і гэтак далей. Просто таму, што калі они шукаюць плошча, гэта значыць вы там, плошча гэта азначае гэта, вы там вінны і гэтак далей. Просто нейкую, сачынительства нешта там у себя в кабінетах. Зараз гэта больш такія дакладныя штукі яны робяць, яны разглядаюць нейкія соцсеці, там, кантакты і гэтак далей. І пра пытанне пераварыць яна яшчэ, я думаю, што яно пераварыць столькі же і больш. Таму што маіх сяброў затрымліваюць таксама па справе Гаюна, затрымлівалі і затрымліваюць зараз, і я бачу сітуацыю, в якой у іх ёсць рэсурсы на тое, каб гэта рабіць. І гэта на дзень... Так, Марія, завершаем так.
Слухайте, скажу вам так. Пытанне просто ў тым, што надзея павінна быць. Я думаю, што нешта павінна змяніцца. І насамрэч, усё, што да гэтага часу, усё ж такі у сілавікоў таксама ёсць тыя, хто не робіць тое, што ад яго патрабуюць. Не пераследуюць людзей. Вось. Ну вось і будзем спадзявацца, што гэтая машына нават калі не насыціцца, то прынамсі падушыцца усімі вось гэтымі рэпрэсаванымі. Дзякуй вялікі вам за размову, а таксама за вашу вельмі важную для Беларусі дзейнасць. Ну а мы нашым гледачам нагадаем, Марыя Колесава-Гудзіліна, адвакатка у цяперашнім часе, была з намі на відэасувязі. А цяпер, спадарства, запрашаем на агляд найцікавейшых публікацый нашых сацыяльных сетак. У Нараўцы, вёсцы на Падляшшы, жыхары сябе з гонарам называюць ліцвінамі. Тут захаваліся толькі старадаўнія словы і гутарка, але і дух сапраўднай беларускай вёскі. Ну і ў новым выданні падляшскіх вакацый каманда знаёміцца з мясцовымі героямі і слухае гісторыі быццам сказак пра ліцвінаў, тарпанаў, нават каралеву Нарніі. Кавалак з нашага тэлеграму ўжо цяпер, а цалкам новае выданне глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. No dawajcie. A czy wy tu zawsze tak zbieracie się posiedzieć? My czasem przychodzimy na ławaczku. No ciepareka było, maj był veľmi zimny, ciepareka przyszła dobra pochoda. Przysielimy, tu Ola jechała z serki, no to Olu stop, przyjedź pohawarysz, to tam u nas. Tak sobie krychu pohawaryć. У вас такая ладная говорка, это такая мясцовая прям наровская, так? Tak. Так. Белорусская. Белорусская. No, najbольш похожа на белорусскую, но по-нашему. И это говорка, якую я говорю. Так, у нас не белоруска, не руска, не українська, no nasza. Mało tego. U Janowi Kryszku inna haworka niż na Skupowi, na Skupowi niż na Masiewi. No po prostu każda wioska. Białowieża mają inną haworku, tak. Że Hajnałka inną. Tam każуть Podlasze, na nas każуть Litwinę. Уже Bondery za Bonderami, tam już Zaryczewska haworka. Jest mnogo tych takich haworek, ale nawet jak my Litwiny, to u nas tak samo jest. Ale się rozumieją z siebie. Tak. My dohaworem się, tak. Bo тут musi kiedyś księstwo litewskie było i dlatego na was Litwiny. Мусіць. Бальзам на душу, правда? Нікарагуа, пачнем спачатку. Краіна, якая ўжо 40 гадоў, а ўвага сёння ў Беларусі 31 год юбілей хтосьці кіруе, жыве пад уладай аднаго чалавека, Даніэля Артегі, сябра Лукашэнкі. У новай серыі праграмы «Раніцы» на Белсаце журналіст і падарожнік з Салігорску Саша Гойшык расказвае пра паездку ў гэтую краіну. Ну і чыстенька там, як у Беларусі. І настрой таксама знаёмы. Як выглядае жыццё пад аўтарытарным рэжымам на супрацьлеглым канцы свету. Глядзіце кавалак відэа з нашага інстаграму, а таксама можна знайсці усю праграму на YouTube-канале Белсат Лайф. А ці ведалі вы, што ў самым сэрцы Цэнтральнай Амерыкі існуе адзіная ў рэгіёне дыктатура, якая можа даць форы нават Беларусі? Рэжым Даніэля Артегі кіруе ў Нікарагу ўжо цэлых 40 гадоў. Гэта сапраўднае дыктатарскае братэрства. Куба, Венесуэла, Беларусь, Расія і нават Іран. Усё як у нас, толькі пад пальмамі. Прывітанне, сябры. Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на «Раніцы з Белсатам». Сёння мы чуем подых лаціна-амерыканскай дыктатуры ў Нікарагуа, вялікай сяброўкі лукашэнкаўскай Беларусі. Лацінскі шарм, палячае сонца і вялікі брат, які пазірае за табой на кожным кроку. Як і ў нас, у Нікарагуа вельмі шмат паліцыі. Праўда, яна корумпаваная ўшчэнт. Кажуць, што за ўсё можна дамовіцца. Праўда, ёсць і невялікі плюс. Тут трохі больш бяспечна, чым у суседнім Гондурасе. Прыгожыя каланіяльныя гарадкі Леон і Гранада чыстенька, але нават па лацінскіх мерках бедненька. Ну і зноў пра мяжу. На польскім баку пункту пропуску Тэрэспаль-Берасці ўтварылася велізарная чарга з легкавых аўтамабіляў. Паводле відавочцаў, аўтамабілі стаяць у чарзе на выезд з Польшчы да беларускай мяжы на адлегласці каля 4 кіламетраў. І болей за тое, людзі стаяць гадзінамі, каб мінуць мяжу і трапіць у нашу цудоўную Беларусь. Ну і ў вашай увазе відэа, якое зняў відавочца, а таксама гэта відэа можна знайсці і на нашым YouTube-канале. Приехал сябры на Тэрэспаль, давно тут не был, и чарга стоит за 4 километра до мяжи, уже чарга машин. Можете себе уявить?
Вельмі караценька, вердыкт наших гледачоў. У міграцыйным крызісе зачыненых межах вінаваты рэжым Лукашэнкі. 82%. Ну і самакрытычна 10% аўдыторыі заўважыла, што ўсе беларусы крыху вінаватыя. Так, все мы троху вінаватыя, што у нас цяпер такая сітуацыя. За віну Лукашэнкі. На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу, за вашыя каментары, таксама за вашыя падабайкі. З вами працавалі Валера Руселік і мой калега Алеся Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.